Оно же как-то, знаешь, это общество, общение. Поехали. Садочку схоронила. Ну, гістарычна таксама бабулі выхадзілі на самы высокі ўзгорак у вёсцы і вадзілі карагоды, пелі вясновыя песні, гукалі вясну. Гэта было даўным-даўно. Молодый человек, тут была перепелочка, тут была красная девочка, была перепелочка, тут была красная, тут была перепелочка, тут была красная девочка, тут была перепелочка. Зима з летом строкала. У! Вось так мы ей гукалі. Зіма з летом стракалася, зіма ў лета пыталася. Ці было лета, ці не бывало. Не, если не бывало, то маці на вулку не пускала, у каморачку замыкала. Носи, носи, Дуня. Давай. Ну ладно, давай. Да. Назад давайте загибайте. А спиной свободно. Мой миленький, водки не пьет, он не пьет, не пьет. Вы не идете, он пропил коня вороного. Це гуканне вясны, это выключна дзявочая абряднасць, то есть дзяўчыны распачынаюць год, они звяртаюцца да Богу, да вышэйшых сил для того, чтобы он дал природе, дал обудиться природе. И яркие фарбы в адзеннях дзяўчат, жанчын и наогул вот у час обряда они показывают, что вот, чтобы Бог глянул, якая прыгажосць, и побачыў, раз уже кветкі расцвілі, так няхай яны расцвітаюць і ў самой прыродзе. Путіна палить будем! Шкода! Проводицы, ой ли, ой, люди, дай проводицы, ой, люди, красарусая. Ох, какая красавица! І гэта не проста так прыйсці, паспяваць, патанцаваць. Гэта такое вельмі сакральнае мерапрыемства, і у сябе ўнутры трэба адчуць, што яна прыйшла, вясна, і ўсё будзе добра, далей будзе лецейка, і год ідзе як трэба быць. А все за красными, а все за хлопцами, дай за молодцами. Оп, оп! Красавица! Опа-па! Вперед! Не пугается! А мой милый ты Марусенька, гляди мяне па-малюсеньку, не гляди мяне па-божаньцы, гляди мяне па-дарожаньцы. Да? Давай, ничего, я его. Соленую капусту жарила. Оп, оп! Кружимся! О-хо-хо! Ладно, только ради тебя. Центр! О-хо-хо! А-ха-ха! О-хо-хо! Ха-ха-ха! Кусты опять залезли. Хлопаем. Опа! Спиной вперед. О! А жених-то у центре стоит. Центр! Эй! О-хо-хо! Ха-ха!